День воли со свободой. Меня зовут Дмитрий Гурневич. Я журналист Радио Свобода. Мы начинаем нашу трансляцию с чешской Праги. У гэтым городе знаходится не только сядзіба Радио Свобода, але таксама чешская Прага стала прытулкам для многих дзеячоў Рады Беларускай Народнай Рэспублікі ў выгнанні ў міжваенны час. Пра іх мы сёння яшчэ неаднаразова узгадаем. Сёлета пандемія каранавіруса значна абмежавала магчымасці адзначэння ў 102 угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. І таму, напрыклад, паводле законаў Чэшскай Рэспублікі мы нават гэты стрым мусім праводзіць у масках. Я не маю права здымаць ані я, ані мае сённяшнія госці, якія ўжо незабаве тут з'явяцца. Тым не менш, мы будзем датрымлівацца ўсіх гэтых парадаў адмыслоўцаў, паколькі дбаем і клапоцімся пра здароўе адзін аднаго. Гэта каштуе няшмат, а можа быць вартае жыцця. Таксама сёння з Менску з намі працуе блогерка і аўтарка праграмы «Морква» Катя Марковская. Прывітанне, Катя, прывітанне, Менск. Прывітанне, Дзіма, прывітанне, Прага, прывітанне, Менск і ўся Беларусь. 25 сакавіка, дзень волі ў Менску, цудоўнае надвор'е. Я не буду доўга расказваць, у якіх умовах мы сёлета сустракаем гэтае свята. Улады Беларусі, нягледзячы на тое, што яны так і не абвесцілі каранцін, традыцыйныя арганізатары гэтага мерапрыемства 25 сакавіка, а гэта, як мы ведаем, і блогеры, і палітычныя партыі, і грамадскія дзеячы вырашылі не рабіць масавых мерапрыемстваў, заклікалі нас святкаваць адасоблена. Напэўна, так будзе лепш. Але не забароненыя пажаданні, не забароненыя віншаванні, усмешкі, не забароненыя наш стрым, не забароненыя бел-чырвона-белыя сцягі ў нашых хатах, у наших машинах і ў наших сэрцах. Заставайцеся гэтыя 2 гадзіны з намі, будзе цікава. Што ж вас сёння чакае? Вы ведаеце, што я, Катя Марковская, вядучая YouTube-шоу «Морква», звычайна бяру інтэрв'ю ў цікавых людзей, задаю ім колкія пытанні, атрымліваю незвычайныя адказы. Але сёння мы вырашылі цалкам адмовіцца ад гэтага фармату, усё будзе зусім па-іншаму. Па-першае, гэта жывы стрым. Тут няма ні дубляў, тут няма ні монтажу, таму я вельмі моцна хвалююся. Але хвалююся я не толькі з-за гэтага. Сёння у мяне будзе не адзін, а цэлых 2 суразмоўцы. І, скажу па шчырасці, гэта будуць 2 вельмі цікавыя мужчыны. З адным я пагуляю ў незвычайную гульню. Буду спрабаваць яго зблытаць і справакаваць. А другі ўжо падрыхтаваў для мяне нешта цікавае. І гэта будзе шпацыр па Менску, па мясцінах Беларускай Народнай Рэспублікі. Але адразу скажу, што гэта не будзе нуднае зачытванне параграфа з падручніка па гісторыі. Наступнага майго суразмоўцу, экскурсавода, мы таксама будзем правакаваць і блытаць. І ў яго я збіраюся разам з вамі даведацца, якім чынам звязаны культавы кафетэрый цэнтральны з мясцінамі Беларускай Народнай Рэспублікі, што рабілі дзеячы Рады БНР у рэстаране «Васількі», а таксама чаму самыя трушныя, самыя выкшталцоныя аматары гісторыі прыходзяць на экскурсію па мясцінах БНР у Менску а 6 раніцы. Усё гэта сёння ў нашым стрыме. Ну а пакуль я чакаю свайго першага суразмоўцу, мой калега па гэтым стрыме Дзіма Гурневіч у Празе чакае вас разам з жывымі сучаснымі сябрамі Рады БНР. Так, вось менавіта той самай Рады БНР. Гэта Александр Лукашук, а таксама Сергей Навумчык. Мы вяртаемся ў Прагу. Дзякую, Катя. Мы знаходзімся, нагадаю, для тых, хто далучыўся да нас зараз прямо цяпер, побач з сядзібай Радыё Свабода, і разам са мной знаходзіцца мой калега Сергей Навумчык, які абрачаўся, з'яўляецца таксама намеснікам старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. На непрывітанне, Сергей. Добрый день. Я могу сказать, у вас пригожая белая маска, не хапае толькі чырвонай стужачкі. Скажите, ці зброчыла ўвогуле это пандемія коронавірусу, адзначэнне годак, дзень яшчэ пачаўся, тым не менш? Ну, конечно, пляны, я думаю, поламала абсолютно усім, але наконт азброчила, думаю, что не, безумовно не. Я вот учора и сегодня говорил с некоторыми нашими белорусами и в Америке, и в Европе. Хтось там застрял у Франции, не долетел до Флориды, хтось сидит дома, не выходит, але вось по тым
як бачна стужка Фейсбуку сёння, адны толькі святкаванні, добрыя пажаданні, добры настрой. Не, канешне, не азмрочана, бо самае галоўнае гэта свята, гэта незалежнасць, яна ў нашых сэрцах, нашых душах. Гэта заўсёды з намі. Сергей, все-таки сегодня свято, тем не менее, дозвольте вас трошки потролить, покольки вы тут представляете некую официальную посаду, хотя и экзильного ураду. Глядите, Рада Белорусской Народной Республики дзейнічае бесперапынна фактично от 1918 года. Это, калі не помыляюсь, найстарэйшы экзильны ўрад у свеце и адзіны у Европе. Урады гэта заўсёды некая тэрыторыя, гэта грошы, документы, сімвалы, ўлада. Але давайте будем шчырымі, у Рады Белорусской Народной Республики сёння ёсць толькі пасады і сімвалы. Тады што кантралюе і навошта ўся гэта функцыя гэтай рады? Ну, я скажу, што Рада ВНР гэта орган, які выконвае функцыі ўраду, экзільнага ўраду. Але гэта і прадстаўнічы орган, які прадстаўляе ідэю беларускай незалежнасці так, як яна была агучана, як яна была прынятая у 3-й статутнай грамаце. Сапраўды, Рада ВНР ніколі не мела ні грошай, ні тэрыторыі, не мела фактычна на і войска, але я магу сказаць, што цягам дзесяцігоддзяў, вось да, скажем, да моманту ўтварэння Народнага фронта, вось у якім разе да 91-го года, калі была прынятая дэкларацыя аб суверэнітэце, калі была прынята незалежнасць, Рада ВНР фактычна была адзіным органам дзесяцігоддзя, Дмітрый, якая на ўсіх узроўнях і ў Вашынгтоне, і ў Парыжы, і ў Лондоне, і ў Рыме, і паўсюль гаварыла пра тое, што беларусы маюць права на сваю незалежнасць. Беларусы павінны мець сваю дзяржаўнасць. І я вось вярну вас просто на 3 месяцы назад, калі все вы баяліся, што Беларусь можа просто страціць дзяржаўнасць, будзе зроблены аншлюз, падпісаныя гэтыя карты. Скажыце, ніводзін дэпутат так званай палаты прадстаўнікоў, як он называецца афіцыйна парламент, не ведаў нават, што гэта за карты. Не ведаў нават, што гэта за карты. І, допустим, Беларусь страціла б сваю дзяржаўнасць. Допустим, былі падпісаныя гэтай карты. І што? Вот хто прадстаўляе незалежнасць Беларусі? Парламент? Ён не прызнаны ў свеце, гэты парламент. Ён нават і свае функцыі не змог выканаць, не змог абараніць. Тады уступае ў дзеянню, вот як вы сказалі, сімвал, і прадстаўляе гэтыя інтарэсы, прадстаўляе гэтую незалежнасць. І сімвалі гэта зусім немало. Сімваль сімваламі, але вось пра Раду Беларускай Народнай Рэспублікі, дарэчы, я мушу адну заўвагу зрабіць чыста моўную. Вы казалі БНР, правільна, БНР, трэба запамятаць, гэта вось радыёсвабодаўская такая фішка, кажуць, мы заўсёды стараемся навучыць людзей карыстацца правільна гэтымі 3 літарамі. Сергей, Раду БНР часта параўноўваюць з нейкім масонскім органам. Невядома, як тут трапляе, хто каго абірае. Вось калі крытыкуюць Лукашенко, з іншага боку, нават праймерыс не было з Рады БНР, я прынамсі не памятаю. Раскажыце, калі ласка, як гэта функцыянуе, хто каго выбірае? Ну, вы ўжо сказалі, што Рада гэта экзільны орган, гэта іміграцыйны орган, і ён, безумоўна, што абіраецца з актывістаў, з прадстаўнікоў беларускай дыаспары. Гэта першая умова. Другая умова, вот, Дмітрий, ведаеце, вот часам сапраўды ў Беларусі нават некаторыя палітычныя актывісты, яны не зусім разумеюць, вот, ну а вот в чым функцыя Рада, навошта она патрэбна. А вось ёсць орган, які гэта разумеў вельмі даўно і разумеў дзесяцігоддзямі. Гэта камітэт дзяржаўнай бяспекі. Вось зараз Украіна ввогуле нават адкрыла гэтыя старыя архівы КГБ, і мы ўбачылі, што вось інтарэс і да Рады Украінскай Народнай Рэспублікі, і да Рады Беларускай Народнай Рэспублікі быў вялізны і вельмі вялізны менавіта ў КДБ. І ну, дзеля таго, каб проста сапраўды не інфільтравалася туды, там сапраўды ў Радзе БНР даволі такі жорсткі прыём. Я не буду все гаварыць, в прынцыпе, вы можете пачытаць статут, тое-сёе там ёсць. Але самая галоўная умова гэта тое, што чалавек павінен стаяць адназначна, без усялякіх варыянтаў на пазіцыях незалежнасці Беларусі, на пазіцыях ідэалу акту 25 сакавіка. Сергей, дзякуй вялікі. Я нагадаю, са мной быў Сергей Навумчык, намеснік старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Нагадаю, для тых, хто яшчэ гэтага не ведае, сорамна не ведаць, што старшынёй Рады БНР з'яўляецца Івонка Сурвіла, канадская беларуска. Зараз я запрашаю да сябе дырэктар беларускай службы Радыё Свабода, таксама раднага БНР, Александр Лукашука. Прывітанне. Александр, можем так прывітацца з вами? І са святам. Вас таксама са святам. Неяк пандемія змяніла ваш расклад звыклае святкавання Дня волі? Страшно, конечно, звычайно, мы ж усе збіраемся тут у
Празі, ці в Мінську збираємося, ці в Городні, ці в Вільні, ці в Нью-Йорку. На жаль, сьогодні от за столом разом не посидимо. Ну, будем замовлять, калі што, дыстанцыйна ежу і карыстацца тым, што маем дома. Спадар Александр, глядзіце, сучасны свет, все-таки ён адрозніваецца вельмі кардынальна ад таго, што было 100 гадоў таму і нават што было 20 гадоў таму, калі адраджалася Беларусь. Цяпер моладзь сядзіць у інстаграмах са сваімі сторыс, которые жывуць суткі, у тиктоках з хвіліннымі відэа. Скажыце, вось, ці гэты сімвал, як казаў Сергій Навумчык, БНР, все-таки это сімвалічная функція, увогуле сёння камусьці патрэбны, калі людзі, нават аналітыкі сёння ў твітары спрачаюцца, ў фейсбуках і па вялікім рахунку не звяртаюць увагі на такія рэчы, здавалася б, нейкія вечныя. Это моя такая думка, не ведаеце вы згодны, Александр? Дима, мне здається, що БНР просто створена... Что БНР просто створена для эпохи Твиттера. Это эмоційна бомба. Ось її вкинеш, у мозгах одразу вибух, і люди не ведають, вельми довго не ведали, як реагувати. Я пам'ятаю, 2 роки тому у Мінську біля оперного театру, 100-годдя ми святкуємо, ідемо, стоять міліціянти, вони все некие строгие и збентеженные. А год перед тем, на 99-й годке, идем мы с Левоном Борщевским разом с людьми по проспекте Незалежности. Тут спиняется автобус с ОМОНом, они выскакивают. Один ОМОНовец притиснул меня до стенки. И он весь таким, знаете, как панцирь, как жук. Его там не штурхнешь, не все. И я гляжу в очи, и они не проникальные, у них просто ничего. А на 100-годзе, праз год, идешь и кажешь им «Живе Беларусь», и они кажут «Живе». И я вам скажу, чему. Справа в тым, што ў гісторыі для беларусаў ёсць фактычна толькі, магчыма, 3-4 дні ва ўсёй нашай гісторыі, якія святкуюцца і перажылі ўжо больш за 100 гадоў. Для хрысціянаў это Раство і Вялікдзень плюс Новы год. І яшчэ толькі адна дата, якая перажыла 100 гадоў, это дзень 25 сакавіка. Вось узгадайце. 100 гадоў назад, больш за 100 гадоў, пачалася Першая сусветная вайна. Не адзначалі. Лютовская революция, конец монархии, конец российской не означали. Кастрычніцкі переворот не означали. 100 годов БССР не означали. А 25 сакавіка означается так, как означается свой особистый день народзінаў, як день народзінаў маці, бацькі. Чаму? Тому что насамрэч гэта не палітычны дзень, гэта дзень любові, а толькі ад любові нешта нараджаецца. А любовь складаецца, як вядома, з 2 частак: альтруізму і эгоізму. Это непераможныя абсалютна рэчы, і таму 25 сакавіка жыве і будзе жыць. Яшчэ одно пытанне перад тым, як мы дамо слова Менску. У 30 амаль 100 гадоў таму, калі аднаўлялася беларуская незалежнасць, не было, мы ўжо згадалі, ні так ні ватсапаў, ніякіх ні месенджераў, тым не менш дзесяткі тысяч людзей кінуліся ў вір гэтай працы, стваралі Беларускі народны фронт, выходзілі на вуліцы. Сёння, здаецца, магчымасці для камунікацыі проста неверагодныя. Тым не менш, вельмі цяжка, прынамсі, і палітыкі, і нейкія грамадскія дзеячы скардзяцца, што гэта па вялікім рахунку не дае ніякага плёну. Вот скажыце, все-таки што больш эфектыўна? Вось сённяшнія сучасныя тэхналогіі, здавалася б, 21 стагоддзе, штучны інтэлект. І ўсё ж такі вось той час, калі без тэлефона людзі прыходзілі на дзяды больш чым 10 000 чалавек. Ведаеце, на 100-годдзе БНР прыйшло больш чым 10 000 чалавек. Сотні тысяч людзей святкавалі ў Беларусі. Справа ў тым, што тады, 30 гадоў назад, в канцы 80-х, змаганне ішло за ідэалы БНР. Цяпер нашмат больш ясна і выразна стала, што такое БНР. Скажем, кніга Сергея Шупы ці серія «Падарожжа ў БНР». Мы убачили такую колькость лёсаў. Все стало выразно, ясно, падрабязна. В ей можно уже жить. И она уже назавсёды з нами. И ясно, что мы уже займаемся больш конкретно теми речами, якімі трэба займацца. Протесты, святкаванні, гісторыя, філасофія. Все заняло свое належное место. Коротко апошняе пытанне. Скажите, ласка, а як вы, як радны БНР, раіце людзям сёння адзначаць ва умовах таго, што прынамсі ў свеце гэта вельмі моцна абмежавана рознымі карантынамі? У Беларусі можа менш, але у клопаце аб здароўі ўсё-таки людзі мала выходзяць. Заўсёды трэба памятаць і шанаваць тых, хто стварыў гэтае свята. Айцоў БНР, заснавальнікаў, тых людзей, якія 25 сакавіка 2018 года, я думаю, что сегодня их можно вспомнить, запалить свечку, поднять келих и сказать им «Дякую». Дякую вам таксама. Нагадаю, што сёння са мной зараз побач сядзібы Рады Свабода быў дырэктар беларускай службы Рады Свабода Александр Лукашук, а перад гэтым быў Сергій Навумчык. Я Дмітрий Гурневич. Мы на некалькі хвілінаў, можа больш за 10, перадаем слово ў Менск, а самі ў гэты час пераносімся літаральна праз дарогу за наш будынак. Там знаходзяцца альшанскія могілкі, дзе пахаваныя
два прэзідэнты Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы пра іх распавядзем, раскажам, кім яны былі, які ўнёсак яны зрабілі ў гісторыі і Беларускай Народнай Рэспублікі, прабачце, паправлю маску, і Беларусі. Пра гэтай асобы мы пагутарым з неабыкім чалавекам, который по вялікім рахунку з'еў зубы на гісторыі БНР, з Сергеем Шупам, маім калегам, журналістам таксама Радыё Свабода, аўтарам кніжкі, якую згадаў тут ужо Александр Лукашук, пра гісторыю БНР, якая выйшла летась, нават 2 гады таму, по вялікім рахунку, а таксама кніжка, якая стала ўжо культавай, гэта архівы БНР, у 2 тамах. Дарэчы, дзякуючы Радыё Свабода, гэтая кніга, дакладней, гэтыя 2 фаліянты, даступны таксама онлайн. Вы просто можете зайсці на нашу старонку свабода.орг і знайсці там праз пошук. Калі вам цяжка гэта зрабіць, просто напішыце нам праз сацыяльныя сеткі, нашы аккаунты, мы вам падкажам. Просто цяпер. А я таксама захвочваю ўсіх, хто зараз далучаецца да нас, пашыраць гэтае відэа, каментаваць, калі трэба задаваць пытанні. Пакуль мы будзем ісці на могілкі, гэта зойме літаральна хвілін 10, я думаю, мы прачытаем ваши ці пытанні некаторыя, ці каментары і паспрабуем Сергеем Шупам адказаць на ўсе гэтыя заўвагі. А зараз Катя Марковская, блогерка, аўтарка праграмы «Морква», перамае наше дыстанцыйнае, можна сказаць, дыстанцыйнае вядзенне сённяшняга стрыму, а я, Дмітрий Гурневич, пакуль што ў Празе на пару хвілін з вами развітваюся. Яшчэ раз прывітанне з Менску. Я знаходжуся цяпер у дворыку нацыянальнага гістарычнага музею. І вось якраз да мяне прыйшоў мой першы соразмоўца. Гісторык, пісьменнік Уладзімір Арлоў. Спадар Уладзімір, добрый дзень. Найперш, дазвольце вас павіншаваць з 25 сакавіка, днём волі ці днём незалежнасці, як каму зручней называць гэтае свята. Дзякуй вялікі. Я таксама віншую вас, Дзякуй. Кацярына, і всіх, хто нас бачыць і чуе, з днём волі, з днём незалежнасці. Мы адзначаем яго сёлета ў надзвычайных умовах, але я хочу пожадаць нам усім, каб мы выйшлі з гэтага выпрабавання не проста здаровымі, але больш моцнымі, больш мудрымі, больш аб'яднанымі, згуртаванымі вакол адказнасці за будучыню нашай краіны. Спадар Уладзімір, абсолютно ўсе, я ў тым ліку перакананая, што вы вялікі знаўца гісторыі Беларускай Народнай Рэспублікі. Але вось мне стала цікава, наколькі добра вы ведаеце гісторыю святкавання ў гэтай даты 25 сакавіка, менавіта ўжо у перыяд незалежнасці у незалежнай Беларусі. Таму зараз мы з вами пагуляем у такую гульню. Я вам буду паказваць фотаздымкі з пэўных святкаванняў і называць некаторыя цікавыя факты пра іх. А вы будете старацца угадаць год, у якім годзе гэта адбывалася. Таму што мы ўсе ведаем, што вы не толькі гісторык, але вы і актыўны ўдзельнік многіх з гэтых акцый, фактычна вулічны змагар. Таму я думаю, што шмат якія з гэтых падзей адбываліся проста ў вас на вачах. Ну, все-таки я найперш пісьменнік з гістарычнай адукацыяй, правда, ну, в нейкім сэнсе, напэўна, вулічны змагар. Ну, давайте пачнем. Значыць, у гэтым годзе, 25 сакавіка, ну, я лічу, што адзначалася на дзяржаўным узроўні. Таму што па праспекце незалежнасці тады Францыска Скарыны было арганізавана такое абсалютна афіцыйнае шэсце і была вялікае зальнае вялікае мерапрыемства, у якім браў удзел, вось як мы бачым, кіраўнік дзяржавы, тады гэта быў Станіслаў Станіславович Шушкевіч. Таксама тут бачым вось Быкаў, Гілевіч. Як вы Але думаеце? мы тут бачым яшчэ і старшыню Рады БНР Язэпа Сажыча. Это сапраўды незвычайна было, это адзначалася в вялікай зале філармоніі. Гэта 93 год. Ну, это нельга забыть такую там, падзею. это правильно, вы были там на я гэтым? был там на гэтым свяце, і тады маё вот эсэ «Незалежнасць» гэта надрукавала, напэўна, вся беларуская прэса, і апафеозам была публікацыя в газеце «Піянер Беларусі». Мне это таксама запомнілася. Добра, ну, значыць, угадалі вы. А другая моя загадка, значыць, у гэты год вот шэсце, якое звычайна адбываецца на Дзень незалежнасці, на Дзень волі, яно пайшло да тэлецэнтра, што на вуліцы камуністычнай. І лідар БНФ Зянон Пазняк патрабаваў эфіру у тэлебачанні. У якім годзе гэта было?
Леонид Пазняк яшчэ быў тут. Так. Значыць, гэта было да таго таксама векапомная чарнобыльская шляху 96-го года. Значыць, гэта 96-й год. І я быў таксама на этом шэсці каля тэлецэнтра на камуністычнай разам з маім сынам Богданом, тады ліцэістам. Ён вучыўся ў Коласаўскім гуманітарным ліцэі. О, класна, я таксама вучылася ў гэтым ліцэі, але яшчэ не ў той час. Ідзем далей. Цікавае святкаванне ў гэты год упершыню менавіта падчас адзначэння Дня волі на менскіх вуліцах з'яўляюцца БТРы і іншая вайсковая тэхніка. Калі І гэта было? сабакі нават тады былі. І тады я памятаю у такім ангаре, здаецца, на вуліцы Маяковскага таксама некалькі сотняў затрыманых было. І там быў адзін мурын, цёмна-скуры удзельнік акцыі, і прыйшоў палкоўнік міліцыі, хацеў яго вызваліць. Кажа, ну вы тут, я бачу, тут случайно совершенно попали. Он, да не, кажа, я вас віншую з Днём волі, я прихильник беларускай незалежнасці. Ведаеце, я магу гісторыю про той год расказаць. 2000 год, безумоўна. Правильно, так. Мы увечары с коллегами-журналистами, со свободовцами пришли протягивать свято у ресторан «Раковский бровар». Заняли столик, и мгновенно за суседнім столиком з'явилося двое таких, як бы так само, наведников, якія литерально за хвилину этот столик подсунули амаль сутыч до нашего столика. И коли у залу пришло трио музыков... У сенсі, ви якби об'єдналися і стали вже разом? Нет, мы не объединались, мы просто подсунулись до нас так близко, как, ну, все чуть, и так, ведаете, такие вушки наставили. И вот пришли гэтыя музыки, яким можно было замовить те мелодии, и мы для наших соседей замовили, значит, песню «Наша служба и опасна, и трудна». И они, конечно, обурились. Это были вот те люди, вы могли подумать, что мы стукачи, мы не такие, они так трошки отсунулись от нас, але недалеко отсунулись. То есть это были люди, яких вот собрали супраць вас, як удзельнікаў? Ну, да, это люди, якія несли свою службу, якія таксама ведали, что сегодня День воли, але святкавалі его по-своему, як бы. 2000 год. Наступное. Значит, у гэты год шэсцей акцыя такое мела троху зусім іншы фармат, і яго удзельнік, яго арганізатар і самы актыўны удзельнік, вось мы яго тут бачым, ён называў гэта словам рэвалюцыя. У якім годзе гэта было? Ну, мне является, что это 2005 год. Так, і гэта Андрэй Клімаў. Так, ён пазнаецца тут. Добра, ідзем далей. Глядзіце, у гэтым годзе святкавання таксама мела незвычайны фармат, і ягоныя удзельнікі пайшлі шэсцем да турмы на Акрэсціна. Але адметнасць яшчэ была ў тым, што ў выніку сутыкненняў паміж удзельнікамі шэсця і супрацоўнікамі з'явілася такая чутка, што забілі чалавека. Яна пасля, канешне, не пацвердзілася, але тым не менш, яна так даволі некалькі дзён хадзіла з вусна ў вусны, тады яшчэ не быў настолькі развіты интернет, каб это было можно справдзіць. У якім годзе гэта было? Ну, это, безумоўно, 2006 год. Только 2 дні тому отбылся разгон намётавае местечко этой выспы Свободы в центре Менска. И тогда как раз сидел на Акрэсціна мой сын Богдан, затрыманный там на площади. И я, безумовно, это цудоўна памятаю, потому что 22 сакавіка у дзень смерти Каліновскага я прапанаваў назваць Кастрычніцкую плошчу імем Каліновскага, і в адказ тысячи рук падняліся. Так вот, с того часу мы называем яе плошчай Каліновскага, набліжаючы той час, калі это будзе афіцыйнай назвай. Это была ваша ідэя. Зараз вельмі шмат. Ну, эта ідэя як бы лётала ў паветры, але гэта была ідэя моя і Вячеслава Сівчыка, і мне выпала вот яе як бы агучыць. Добра, мы наближаемся до конца нашай віктарыны. У гэты год, ось тут показана, зламалі нос вядомаму фотакарэспандэнту Андрэю Лянкевічу. Я быў недалёка. Я ведаю, што вы стаялі тут зусім побач.
Может быть, это 2000, может быть, вы мне допоможете. 2009, Ну, гэта ўжо бліжэй да нашага часу. У нас храналагічна ідуць фотаздымкі. 8. 8, так, гэта 8. Ну і ў гэты год акцыі не адбылося, проста ўскладалі кветкі. Да, мы ведаем, по Так. якой причине. Тады больш за 1000 было затрымана удзельнікаў падзей 19 снежня на плошчы Незалежнасці. Гэта 2010 год. 11 атрымліваецца. Да, 2011, год, да, так. 2011. Ну так, 19 падзеі адбыліся снежня ў 10-м, а гэта вось так, праз некалькі месяцаў. 2012, да. І фінальны фотаздымак, значыць, пенсіянер Ну, Ян гэта мой Грыб добрый знаёмы, становіцца якога зоркай сусветных СМІ, таму што шмат яго разоў затрымалі. бываў на лецішчы, да, боевы, лётчик. Это Ян Гриб. Ну, это так, у Это зусім 18-м все было узнесло добра, значит, это 17-й год. Все правильно вы адгадалі. Бачыце, не толькі Да, буду вы... чекать от вас приза якого-нибудь. Добра, мы падумаем, які можна прыз вам Ну, коли уручыць. удзельнічаў во всіх гэтых падзеях, то не так складана. Спадар Владимир, глядзіце, вось тая сітуацыя, якую мы зараз адзначаем 25 сакавіка, вы сказалі пра гэта. Вось мне цікава было б пачуць вашае меркаванне. Калі б такая сітуацыя з эпідэміяй, з пандэміяй, ну, таго ж каранавіруса, вот была 102 гады таму назад. Як вы лічыце, бацькі-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі ўсё-такі сабраліся ў гэты дзень, каб падпісаць 3-ю ўстаўную грамату? Ці нейкім чынам бы перанеслі гэта в онлайн-фармат, ці адмовіліся б ад гэтай ідэі? Вось як вы думаеце? Я думаю, что в истории есть такие моменты, калі нельга чакаць ніводнага дня, бо на кон поставлены лёс краіны, поставлена будучыня. І ведаючы перакананне, ахвярнасць, характары гэтых людзей, я думаю, што нават в умовах эпідэміі страшныя, яны б все роўна сабраліся і здзейснілі б задуманае. Ну і там зусім нелёгка ім было сабрацца, і ў тыя часы Менск быў заняты немцамі, дэлегацыя з Вільні, у складзе якой ехалі браты Луцкевічы, дабіралася ў халодным вагоне 24 гадзіны да Менска. Яны былі хворыя, як ты Іван Луцкевич быў ужо безнадзейна хворы, на сухоты тады невылечныя, но захаркаў крывёю па дарозе, як ёсць у гэтым сведчанні. Але все сабраліся і здзейснілі гэты гістарычны чын. І я хочу сказать, что 3-я уставная грамота была принятая зусім недалёка, за некалькі сотняў крокаў ад месца, дзе мы з вами размаўляем. Гэта дом нумар 9 на цяперашняй вуліцы Валадарскага, і ганьба нашым уладам, што дагэтуль на гэтым доме няма мемарыяльнай шыльды ў памяць пра 25 сакавіка 1918 года, але я веру, што будзе і шыльда, і дзень волі, дзень незалежнасці будзе ў нашым дзяржаўным календары. І я хочу сёння прапанаваць, каб гэта вуліца Валадарская цяперашняя абавязкова атрымала імя 25 сакавіка. Вуліца 25 сакавіка. Давайте запомнім гэта, будзем набліжаць гэты дзень. Цудоўны адказ, цудоўная прапанова. У мяне яшчэ адно пытанне ёсць да вас. Глядзіце, трымаю ў руках вашу кнігу «Імёны свабоды». Гэта другое ўжо выданне, яна ўжо такая гэта трэцяе выданне. Трэцяе выданне. Безумоўна, тут ёсць шмат эсэ пра дзеячоў Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось мне цікава было б спытаць у вас, якое з гэтых імён натхняе вас найбольш? Ці вось, ну вот, напрыклад, калі мы гаворым пра паўстанне 1863 года, ну, все ведаюць Каліноўскіх, прынамсі адно імя. Вось як вы лічыце, якое імя, калі вот чалавек можа ведаць толькі адно, якое ён павінен ведаць абавязкова? Ну, я б назваў два імя. Яны ўжо тут гучалі. Гэта Іван і Антон Луцкевічы, бацькі Беларускай Народнай Рэспублікі, ідэолагі, якія тады адыгралі выключную ролю на гістарычным паседжанні Рады БНР, пераконвалі тых, хто вагаўся. І потым Антон Луцкевич
згадывал, что пераважной большасцю сяброў Рады уставная грамота третья была принята якраз о 6 раніцы недзе узышло солнце, и хтосьці в зале выгукнул: новое светло узышло над Беларусью. И когда мы заговорили про эту книгу, то теперь рыхтуется 4-е выдание этой книги, и там будет 70 новых героев, и сярод іх, безумоўна, будуць тыя, хто пачынаў змагацца за будучую сучасную уже незалежнасць Беларусі ў шэрагах паўстанцаў Каліноўскага. Недавно в библиотеке «Свободы» таксама вышла вельмі важная книга с докладно расставленными акцентами, книга Сергея Абламейки «Кастусь Каліновскі и палітычнае нараджэнне Беларусі», а вслед за ёй яшчэ одна вельмі важная книга, укладзеная Сергеем Дубаўцом «Каліновскі на свабодзе», дзе адлюстраваны наш як бы шлях да усведомлення роли, значнасці асобы Каліновскай, які мы прайшлі за это 20 гадоў. І натуральна, сярод моих новых герояў будуць паўстанцы Каліновска, будзе яго паплечнік Зыгмунд Сераковскі, будуць кіраўнікі паўстанцкіх аддзелаў Людвік Звяздовскі і Зыгмунд Мінейка, будзе Апалонія Сераковская, жонка Зыгмунда Сераковскага і наречёная Кастуся Каліновскага Марыя Ямонт. Там будуць тыя, хто змагаўся за ідэалы БНР, генерал Кіпрыян Кандратович, які імкнуўся стварыць беларускае войска, удзельнік слуцкага паўстання, затым партызанскі атаман селянской партии «Зеленый дуб» Тимох Видощеня. Там будут Олеся Фурс, Надея Демидович, тыя, хто пакутваў за ідэалы Беларусі, за вольную будучыню у ГУЛАГу. Будуць і наши бліжэйшыя сучаснікі, напрыклад, палітык Юрый Хадыка. Усяго 70 новых героев. З нецярпеннем чакаем выхода 4-го уже выдання нашай кнігі, але мы все-таки вяртаемся да гісторыі вашых уражанняў пра святкаванне 25 сакавіка. Ось, ці памятаеце вы, як вы першы раз святкавалі ўвогуле гэтую дату? Напэўна, это яшчэ было за Саветамі. У 85-м годзе я атрымаў бандерольку от молодого поэта Анатолия Сыса. У ёй такая была зроблена закладка «Паштоўка з краявідам Беларусі». І там было віншаванне. Святаў мы так канспірацыі невядомыя. Не было названыя, з якім ён мяне віншуе. Але гэта было зразумела, што это віншаванне ўжо днём волі. Вот тады мы, я яшчэ жыў у Новополацку, тады мы вот цесным коле ўпершыню святкавалі. 85-й год, так? 85-й год. Колькі это пасля таго святкавання ўжо было? Давайте полічым зараз. 35? 35. Так тут яшчэ вот і юбілей, і святкаванняў. І самыя розныя былі святкаванні. А скажите, вось я ведаю, што вы чалавек, які святкаваў 25 сакавіка не толькі ў Беларусі. Якая геаграфія вашых святкаванняў? Дзе вы бывалі? І я ведаю, што і на гэты вот 25 сакавіка вы мусілі быць зусім у іншай краіне. Просто вот коронавірус тут перакрэсліў усе планы. Вот я захапіў сёння на нашу сустрэчу адмысловы выпуск, это пілотны нулевы нумар газеты «Свобода», «День воли», які выйшаў да Дня воли 90-го года. Я все-таки хочу сказать про гэты дзень, які я святкаваў тут у Менску, і 50 тысяч асобнікаў привезли тады на плошчу цэлы грузавік. Яны разлеталіся як гарячыя пиражки. І мне асабліва дарагі гэты выпуск, потому что тут маё вот гэта эсэ «Незалежнасць гэта», якое потом шмат мов было перакладзена. Вось. Ну, а потом мне даводзілася... Дзе вы святкавалі, у якіх краінах? Святкаваць Дзень волі, в Лондоне с нашими британскими суайчинниками, быть на урочистом набоженстве у белорусской греко-католицкой церкви святых апостолов Петра и Павла, коли набоженство вел светлой памяти отец Александр Надсон. Мне доводилось святкаваць
святкаваць з пражскімі беларусамі неаднаразова. І тады госцей была старшыня рады БНР Івонка Сурвіла, былі это незабыўныя сустрэчы. А 100-годдзя БНР я адзначаў у Беластоку, калі ў Беластоцкім тэатры зноў жа мяне папрасілі прачытаць маё эсэ «Незалежнасць». Гэта і вот сотні прысутных вельмі цёпла яго прынялі. Потым быў канцэрт Лявона Вольскага. Але я вельмі шкадаваў, што мяне не было тады ў Менску, калі вот сапраўды мы як бы у нейкім набліжэнні да сапраўднага свята адзначалі тут тым канцэртам каля опернага тэатру. Ну а сёлета я павінен быў адзначаць дзень волі в Антверпені з беларусамі Бельгіі. Калі яны мяне бачаць і чуюць, я хачу іх сардэчна павіншаваць і сказаць, што мы яшчэ абавязкова з вамі сустрэнемся. Дзякуй вялікі, спадар Уладзімір. Зараз яшчэ у вас ёсць магчымасць павіншаваць беларусаў, пажадаць ім у гэты 25 сакавіка, такія, можа, троху незвычайныя, нялёгкія, але тым не менш свята. Дарагія сябры, яшчэ раз віншую вас з днём волі, з днём незалежнасці. Няхай ніколі не пагасне святло нашага дня волі. І яшчэ хочу вам пажадаць, каб вы былі здаровыя дзеля сваіх блізкіх, дзеля будучыні нашай Беларусі, дзеля яе свабоды. Гэта быў пісьменнік і гісторык Уладзімір Арлоў. Цяпер мы на некаторы час пераносімся зноў у Прагу, дзе нас чакае мой калега па гэтым стрыме Дзіма Гурневіч, а разам з ім даследнік гісторыі Беларускай Народнай Рэспублікі Сяргей Шупа. І мне перадае мадэратар гэтай трансляцыі, што яны ўжо дабраліся да альшанскіх могілак, дзе знаходзяцца магілы двух прэзідэнтаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Пераносімся туды і глядзім, што там адбываецца. Вітаю всіх з чэшскай Прагі яшчэ раз. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Мы працягваем нашу трансляцыю. І зараз мы знаходзімся на альшанскіх могілках у самым амаль што цэнтры чэшскай сталіцы, праз дарогу радыё Свабода, побач пахаваны праз сценку Франц Кафка. А мы знаходзімся на магіле старшыні рады БНР у Празе Пётры Крычэўскага. Пётр Антонович, вы можете зараз пабачыць ягоную магілу. Я знаходжусь тут разам з Сергеем Шупам, даследчыкам гісторыі БНР. Як я ўжо анансаваў раней, Сергей з'еў зубы на тэме БНР, напісаў і кнігу, напісаў і уклаў архівы БНР. Пад пачатку, каб трошкі Сергея таксама патроліць як папярэдніх гасцей, я хачу незапланаванае пытанне. Сергей, ці мог бы ты штосьці цікавае нам распавесці на такую тэму? БНР, эпідэмія або пандэмія, ці гэта штосьці два паняцці ўвогуле звязаныя? Ну, безумоўна, звязаныя. Я, па-першае, всіх вітаю і віншую з днём волі. Зубы у меня уже адраслі, на жаль, не могу показать, тому что нам без маски выходить нельга. Я могу сказать, что эпоха БНР, 17, 18, 19 годы, Первая сусветная война, это эпоха великой пандемии гішпанки. Яна, як бы, Беларусь так не закранула, каб про гэта там спевали песни и все, але по Европе она проехалася вельмі моцна, дзеля того, что розныя структуры БНР працавалі ў заходнееўрапейскіх гарадах. Некаторых дзеячоў БНР закранула і гішпанка, скажу, міністр замежных справаў нейкі час Еўген Ладнов, седзячы ў Парыжы, ён працаваў на парыжскай мірнай канферэнцыі, такі гэтай гішпанкай перахварэў, так што беларусаў і БНР яна закранула. Але былі іншыя хваробы. Па-першае, сама Беларусь, тэрыторыя Беларусі, там іншая пошасць насунулася з усхода, і з ёй Беларусь доўгія гады не могла справіцца, фактычна в якім сэнсе застаецца і дагэтуль. Але калі мы ўжо стаім тут і гаворым пра Прагу, і мы яшчэ скажам, як апынуліся прэзідэнты рады БНР у Празе, трэба сказаць, што Прага на пачатку 20-х гадоў прытуліла шмат беларускіх студэнтаў, і гэтыя студэнты, як кажуць дакументы,
на 80% все эти студенты были хворые на сухоты у той або іншай ступені. Так что беларусы, БНР і нейкія небяспечныя хваробы, гэта, на жаль, такая тэма, пра якую, ну, як бы, можа, не так весела сёння ў святочны дзень згадваць, але дзеля таго, што такое ў свеце робіцца, так мы мусім прыпомніць і гэта. Сергей, чаму ажно два старшыні рады БНР апынуліся ў Празе? Зразумела, гэта прыгожы горад, славутае піва, адсюль блізка паўсюль, але тым не менш, Прага стала па вялікім рахунку цэнтрам беларускага жыцця ў міжваенны час. Чаму? Ну, прынамсі, так можна сказаць пра 20-е гады. Таму што Чэхаславаччына, у адрозненне ад Польшчы ці там Расіі, яна не была замешана ў гэтых канфліктах вакол Беларусі. Яна была самай блізкай славянскай, так сказаўшы, не той, што нават неўтральна, а прыязнай для беларусаў, не толькі для беларусаў, таксама для украінцаў, краінай. І таму на пачатку 20-х гадоў, калі ўжо пачынала супакойвацца Еўропа ад вайны, туды пацягнуліся, бо Чэхаславаччына тады ўжо была, яна не пацярпела так ад вайны, як там Беларусь, Польшча, і тут працавалі універсітэты, тут было сваё жыццё і культурнае, і сацыяльнае, і таму эміграцыя сюды адразу гэтую сцежку пратаптала. Як я ўжо згадаў тых студэнтаў, вакол студэнтаў утварылася тут такое, як бы, даволі шчыльнае кола. Апрача гэтага тут была такое, як бы, цэнтр усіх левых, у добрым сэнсе левых палітычных дзеячоў былой Расіі, ну, перш за ўсім сацыял-рэвалюцыянераў, і тут як бы былі расійскія эсэры, украінскія, і у тым ліку і беларускі эсэр Тамаш Грыб, вельмі такая значная фігура пражскага жыцця. І вось эсэры, студэнты стварылі такую глебу для таго, каб калі ў 21 годзе перад Пятром Крычэўскім, Васілём Захаркам, і яны, чаму яны былі разам, яны былі даўнія паплечнікі, сябры, проста ў выбары краіны, дзе ім трэба было правесці далейшыя, як бы, гады свайго палітычнага, сацыяльнага і проста чалавечага жыцця, яны, як бы, даволі непазбежна выбралі Прагу. Ну, ты ўжо згадаў два гэтыя прозвішчы непарыўныя. Пётр Крычэўскі, чым ён быў па вялікім рахунку ў гісторыі БНР адметны і як палітык, і як асоба, і як гістарычная постаць прыжо? Ці гэта была проста, ведаеш, ну, пасада займаў, таму што выбралі, сказалі, трэба пасядзець? Ну, як бы, мы звыклі да таго, што беларуская ідэя, беларушчына — это все нейкія там паэты, пісьменнікі, такія все нейкія гуманітарыі. І Пятро Крычэўскі, Васіль Захарка не былі гуманітарыямі, яны былі вайскоўцамі і былі ў нейкім сэнсе эканамістамі. У такім практычным разрэзе яны былі фінансістамі. Пятро Крычэўскі ў 18 годзе ва ўрадзе БНР займаў пасаду міністра фінансаў і прыдумляў, як бы, як гэтая Беларусь можа фінансава і эканамічна вытрымаць, калі ўсе акупацыі адтуль сыдуць. Васіль Захарка таксама, як бы, у розных структурах БНР займаўся размеркаваннем фінансаў, і я думаю, што это сведчыць чыста чалавечага гледзяча пра іх, як пра людзей сумленных і акуратных, таму што іншым людзям бы такія справы, у прынцыпе, вы не даверылі. Так, у двух словах. Сергей, зараз я прапаную перайсці на іншую магілу іншага дзеяча рады БНР, старшыні рады БНР Васіля Захаркі. Мы паспрабуем паказаць вам, як выглядаюць тыя могілкі, калі ўдасца, але між іншага я таксама хачу расказаць вам пра яшчэ адну асобу. Сергей згадаў пра тое, што Крычэўскі і Захарка былі па вялікім рахунку вайскоўцамі. Вот сёння раніцай на нашым ютубе, на канале Свабода Прэміум, вы маглі пабачыць, або калі не бачылі, далучайцеся, такі дакументальны фільм невялікі, ролик пра Паўла Венту. І вось гэта яшчэ адна Вента. Гэта яшчэ адна асоба, звязаная з гісторыяй БНР у Празе, таму што ад пачатку свайго існавання ўрад БНР шукаў прыдатную кандыдатуру вайсковага лідара. Афіцэр царскай арміі Павел Вент атрымаў у 18 годзе пасведчанне начальніка штабу арміі БНР. Ён спрабаваў служыць Беларусі ў Адэсе, Вільні, Парыжы і ўрэшце завяршыў сваю вайсковую кар'еру ў Чэхаславаччыне, пахаваны на вельмі прэстыжных, бодай самых прэстыжных у Чэшскай Рэспубліцы. І гэта яшчэ одно месца для беларусаў, якія Прагу наведваюць. А я яшчэ хочу нагадаць, пакуль мы дойдзем да Васіля Захаркі, да ягонага пахавання, што гэтымі магіламі у Празе апекуюцца беларусы эмігранты, якія тут жывуць, і дзякуючы ім яны у такім добрым стане, бо я раскажу хутенька пра такую сітуацыю, што іх магло б увогуле не быць. Паколькі зараз мы тут пройдзем, вот мы праходзім каля Міхала Забейды Суміцкага. Дзякуючы таму, што беларусы склаліся,
грашыма гэтая магіла удалося ўратаваць. Паколькі па законе Чэшскай Рэспублікі, калі ніхто імі не апекуецца, гэтыя магілы проста руйнуюцца, і там можна пахаваць зусім іншага чалавека. Так, вось мы падыходзім ужо да пахавання Васіля Захаркі. Зараз тут на ўзроўні фантастыкі тэхнічныя нашы магчымасці. Зараз пачакайце. Блакитные кветочки выглядят как волошки, але это не волошки, але только символичные, конечно. Сергей, мы с тобой пришли до могилы Василя Захарки и ягоной жонки, треба сказать. Жили они тут разом с жонкой, с Микрофон. Пелагией Ивановной Захарки. Скажи, ласка, ты узгадал про то, что и Крэшаўскі, и Захарка были экономистами. Мы бачим так само, что их помнікі даволі уражваюць. Я б сказал, что нават вот по великим рахунку на этой линии это бадай самый богатый великий помнік. Это были богатые люди, аристократы. Чим они займались тут, что вот такие велизарные прихожие похования мають? Ну, я думаю, што прыгажосць прыхаванняў заўдзячная беларускай эміграцыі, якая проста вырашыла так і ушанаваць іх памяць і пастарацца, каб іхныя магілы выглядалі як мага больш імпазантна, каб не было сорамна перад іншымі. А што датычыць іхнага жыцця тут, яны як невялікімі мільянерамі не былі. Вялі даволі сціплы, это можна нават моцна сказана, сціплы лад жыцця, бо 20-е гады не былі самымі багатымі гадамі ў жыцці як Чэхаславацкай рэспублікі, так ужо і тым больш нейкай эміграцыі з усходу, якая тут асела. І таму ім даводзілася часам перажываць вельмі цяжкія часы, што ў прынцыпе урэшце вельмі падарвала іх здароўе. Фактычна Петро Крычэўскі памёр і ад недаядання, і ад сухотаў, ад такіх хваробы ў беднасці пачатку 20-го стагоддзя. Нават калі мы там, можа, не звярнулі увагу на яго фотаграфію, этот чалавек нават не дажыў 50 гадоў, хаця там выглядае нашмат старэйшым, што пра нешта таксама гаворыць. Васіль Захарка пражыў трошкі даўжэйшае жыццё, але таксама ён фактычна памёр ад туберкулёза. Сухоты, гэта было такое пракляцце беларусаў 20-х гадоў. Не только, можем там вспомнить, пачынаючы ад Максима Богдановича, але ён трымаўся беларускай грамады тут. Беларуская грамада была невялічкая. Студэнты тады ў 20-х гадах прыехалі і з'ехалі, але нейкі касцяк чалавек 30-40 тут заставаўся, і яны збіраліся, трымаліся разам. Все ведаюць, імя Ларысы Геніш, якая ў канцы 30-х прыехала з мужам жыць у Прагу. Яны былі знаёмыя, я так разумею? Безумоўна, яны былі вельмі добрыя. Яна была адным з самых блізкіх людзей Васіля Захаркі, і фактычна проста, так вобразна кажучы, а можа і проста даслоўна кажучы, ён памёр у яе на руках. І ён проста фактычна сімвалічна перадаў ёй вот эту беларускую палітычна-нацыянальную эстафету. Сергей, ці правда, што і Ларыса Геніш могла стаць першай жанчынай старшынёй Рады БНР? Я думаю, цалкам могла, але просто, мабыць, Васіль Захарка просто тады, паглядзеўшы на яе, она была маладой жанчынай, просто пабаяўся, што такі цяжар просто ускласці на яе слабенькія кволыя плечы, што была памылка. Я думаю, яна была вельмі моцным чалавекам, вельмі моцнай жанчынай. Мы ведаем все, што яна прайшла, яна вытрымала 5 прэзідэнцтваў БНР, але на той час ён проста чыста пашкадаваў, напэўна, потому што сапраўды яе любіў проста абсалютна шчыра і без ніякіх там. Я не думаю, што, ясна, сёння прыгожа было б тут адразу скаментавалі вось там патрыархальны такі падыход, але я думаю, што тут все значна прасцей. І, Сергей, ще дозволю апошняе пытанне. Якімі палітыкамі у сённяшнім часе, на твою думку, былі б і Крэшаўскі, і Захарка? Ці ўсё ж такі хапіла іх некага таленту, каб сёння несці, быць, напрыклад, лідарамі апазіцыі? Гэта вельмі кароткае пытанне, ты скажы, проста падсумоўваючы свае веды пра гэтыя асобы. Я думаю, што сваім жыццём і дзейнасцю яны даказалі, што яны пачэснае месца занялі ў тым ліку і сённяшніх нашых палітычных абоймах, калі проста ў Беларусі сапраўды пачала існаваць зноў нейкае палітычнае жыццё і рэальная палітыка.
Дзякуй вялікі. Гэта быў Сергей Шупа, даследчык гісторыі БНР, журналіст радыё «Свабода». Я нагадаю, што на нашым сайце абсолютно бясплатна як і кнігу Сергея, так і іншыя кніжкі, больш за 70 з бібліятэкі «Свабоды» можна спампаваць сабе ў PDF, і не толькі ў PDF. І на вашай чыталцы чытаць сёння гэта вельмі добрая нагода, каб падарожжа ў БНР або архівы БНР пагартаць. У тым ліку і пра гэтых людзей, пра Захарку, пра Крэчаўскага, пра празкі перыяд рады БНР. Для вас працаваў празе Дмітрий Гурневич. Я зараз перадаю слово Каці Марковскай у Менск. Мы свою празскую эстафету завершаем тут, на гэтых могілках. Месца прыгожае і з беларускім акцэнтам, таму калі вы будзеце ў Празе, абавязкова сюды прыходзьце. Гэта цэнтр Прагі, альшанскія могілкі. З правага і з левага боку побач ад царквы вельмі зручна знайсці гэтыя пахаванні. Усього вам самага добрага, з Днём волі. Жыве Беларусь! Жыве! Я вже перемістилася у іншу локацію і тепер знаходжуся каля Купаловського театру. Це місце, де починаються екскурсії по містинах БНР. І вибачаємося за технічну неполадку, у мене відвалився мікрофон. Знаходжуся ўжо ў новай лакацыі. Вось літаральна 10 хвілін мы перабеглі з дворыка гістарычнага нацыянальнага музею. Знаходзімся цяпер каля Купалаўскага тэатра. Гэта месца, дзе пачынаюцца экскурсіі па менскіх адрасах Беларускай Народнай Рэспублікі. Такія экскурсіі праводзяцца, і вось мой наступны суразмоўца, вот ён зараз ужо падыходзіць. Павел Каралёў, добрый дзень. Я ведаю, што сёння ўжо прайшла экскурсія па менскіх мясцінах БНР, і пачыналася яна ў 6 гадзін раніцы. 6:30 мы... Раскажы, калі ласка, што гэта за просто крэйзі людзі, якія прыходзяць у такую раннюю экскурсію? Ну, гэта людзі, якія сапраўды цікавяцца тэмай Беларусі, і фактычна, скажем так, чаму так рана быў запланаваны збор? Справа ў тым, што менавіта ў гэты час па звестках 25 сакавіка ў 1918 годзе прымалася рашэнне вось на галасаванне незалежнасці. Вось тады з першымі промнямі сонца і было абвешчана незалежнасць. Это было сімвалічна, там казалі, узышло сонца новай Беларусі, і акурат сонца потрапила як бы у пакой, і тому фактично у нас таксама падчас экскурсіі вот 6:30 до 7 сонца ўжо ўзышло. Вот мы таким чынам пачыналі роўненька вот у той час, калі было галасаванне. Ясна. А ў якім месцы пачынаецца экскурсія? Вось сапраўды каля Купалаўскага тэатра? Кожны раз мы бывае пачынаем на розных лакацыях. Дзякуй Богу, адрасоў БНР даволі шмат, і адно з такіх месцаў, канешне, ну, істотных, гэта Купалаўскі тэатр, гарадскі тэатр, як яго называлі, які быў пабудаваны ў 1890 годзе, такі сапраўды перліна прыгажосць архітэктурная. Ну і, канешне, будынак важны. Ён сапраўды, вось, глядзі, просто я кепска ведаю гісторыю БНР, і, канешне, все ведаюць Чабурэчную, але хочацца яшчэ нешта дадаткова ведаць, хаця б яшчэ адзін нейкі адрас. Вось гэта сапраўды важнае месца. Так, што тут адбылося? Прычым з гэтага будынку ў нейкім сэнсе можна лічыць пачаткам. Справа ў тым, што рэвалюцыя, якая была адна другая ў Расіі, прывяла да таго, што бальшавікі пазіцыянавалі свабоду сходаў, мітынгаў, шэсцяў. Ну і беларусы вырашылі гэтым скарыстацца, і фактычна ў гэтым будынку ў снежні яшчэ 1917 года пачынаецца усебеларускі з'езд. Гэты з'езд мусіў акумуляваць, скажем так, вайскоўцаў, мусіў там настаўнікаў, інтэлігенцыю, землеўласнікаў, і ўсе пачыналі збірацца сюды ў музей, у тэатр. Так. Прычым спачатку было вельмі мала людзей, і тады было вялікае пытанне, ці будзе ўвогуле, ну, як бы гэты з'езд, ці адбудзецца ён, вось, ці чакаць, ці не чакаць. Але ўрэшце рэшт колькасць назбіралася вялікая, было 1165 чалавек з правам асноўнага голасу і плюс 750 чалавек дарадчага голасу. То бок амаль што па 2000 чалавек, 1800, велізарная колькасць людзей. Як яно тут сабралася? Гэта пэўнае такае пытанне, ну, яно вядомы адказ, але выяву, якую, можа быць, вы зараз бачыце перад сабой, кажа пра тое, вот як калісьці тут збіралася велізарная колькасць падчас розных гэтых паседжанняў, гэтых розных з'ездаў дэпутатаў сялянскіх, вайскоўцаў. І тым не менш, вось гэты з'езд адбыўся.
Бальшавікі дэкларавалі свабоду, яны назіралі, да чаго яно ідзе. Ім не спадабалася, што, да прыкладу, у прэзідыуме там павесілі чырвона-белы сцяг. І тады рэзаўскі такі адзін з начальнікаў бальшавіцкіх гэты сцяг просто скраў, фактычна спрабаваў яго зняць, што было спынена фактычна. Ну і вот яны назіралі, калі зразумелі, што ўсё цягнецца да таго, што беларускія дзеячы будуць браць уладу ў свае рукі паступова, што там ідзе размова пра беларусізацыю, пра беларускую мову, пра беларускае войска паступова. І ўрэшце рэшт яны гэты з'езд з 17 на 18 снежня просто разганяюць. Уваходзіць Крывашейн, такі камандуючы, і разганяе гэты з'езд, але гэта была першая ластаўка. Вот это я и хотела Адсюль, што пачалося ў нейкім сэнсе. Была выбрана народны сакратарыят. Я прапаную, давай, можа, трошку будзем рухацца, але працягваем расказваць гісторыю, так? Вось гэтага месца. Ну і цікава тое, што гэтае месца мае яшчэ і такія сакрэты пэўныя. Справа ў тым, што гадоў 8 таму. Гэта калі рамонт адбываўся. Так, калі адбываўся. Я чула, што там праходзілі нейкія кавосткі, нейкія... Па-першае, там знайшлі вельмі шмат абгортак ад цукерак рознага часу. Прычым там Петраград, Петербург, Петраград, Ленінград меняліся гэты назвы. Ну, я не дакладна скажу, дзе, я так разумею, пад падлогай дзесьці пэўна, што знайшлі, і фактычна знайшлі квіткі на спектаклі. І самае галоўнае, што знайшлі памятку, білет з чырвона-белым сцягам, надпісам «Няхай жыве вольная Беларусь». Магчыма, гледачы зараз бачаць гэты рарытэт у себе на выяве, так, вот. І гэта все было сапраўды адшукана тут у тэатры, то бок сотню гадоў яно прабыло дзесьці, хтосьці, можа, няхайна выкінуў, хтосьці няхайна падмёў гэта кудысьці за падлогу. Ну і от, урэшце рэшт, адносна недавно сёння назберагаецца гэты рарытэт у адным з мінскіх музеяў. Ага, то бок можна зрабіць выснову, што публіка ў тэатры не вельмі культурная была. Не, просто там было дазволена ў тэатры у пачатку стагоддзя есці, цукеркі, ўсё, пасля марожана дазволілі, это была беда для розных дырэктароў, што все людзі прыходзяць з цэлымі такімі пакункамі. Ну ясна, мы вот якраз зараз непадалёку ад яшчэ аднаго адраса Беларускай Народнай Рэспублікі, юбілейны дом. І юбілейны дом, і яшчэ будынак дварянскага сходу. Ён таксама размесціўся там, дзе непадалёку ад адміністрацыі прэзідэнта сённяшняй. Прыгожы будынак, і паседжанні гэтага усебеларускага з'езда, які, на жаль, быў разагнаны, яны адбываліся і ў тэатры, і ў гэтым дварянскім сходзе. Ну і, канешне, юбілейны дом, які размяшчаецца тут па праспекце. Побач, я думаю, мінчукі не толькі ведаюць гэты адрес. Ён важны для нас тым, што фактычна там размяшчалася народны сакратарыят, Рада БНР, урад, заседала. Трэба сказаць, што там была велізарная колькасць беларускіх установаў, прапісаныя на гэтым адрасе. Гэта была часопіс «Беларускае жыццё», газета «Беларусь», вучнёўская, там Рада школьная, ну і безліч яшчэ іншых арганізацый. Але цікава, што калі гэты будынак народны сакратарыят для сябе, афармляў, то яны сутыкнуліся, тады газеты мінскія пісалі, такое пікантнае пытанне ўзнікла. Справа ў тым, што урад мусіць въехаць, народны сакратарыят мусіць заняць месца гэтага будынка, а там было, аформлена гэта ўсё на мінскае прадстаўніцтва, на іншую немного арганізацыю, таксама, якая звязана з БНР. І мінскае прадстаўніцтва беларускае кажа, у нас тут будзе свой клуб, мы вас там просто не пусцім. І это такая, ведаеце, урад, а прыехаць у гэты будынак юбілейнага дому не можа. Ну, тым не менш, сёшку спрэчкі 2 месяцы спрачаліся, нават больш, і ўрэшце рэшт гэта быў народны сакратарыят, там была вялікая заля, была трыбуна, была нават ложа для гасцей, каб можна было, грамадзяне прыйшлі і удзельнічалі ў нейкіх такіх, спрэчках, там, бачылі гэты працэс дзяржаўны. Это все было ў юбілейным доме. Ну і таму фактычна марка БНР выходзіла ўжо ў эміграцыі, у пасляваенны час. Такая паштовая. Паштовая марка, таксама юбілейны дом. Таму гэта яшчэ адзін адрес БНР. Павел,
Так. у анонсе гэтага стрыма я сказала, што мы не будзем толькі пра такія вядомыя месцы расказваць, Так. але таксама я паспрабую цябе нейкім чынам справакаваць. І я сказала, што мы даведаемся, якім чынам культавы кафетэрый цэнтральны звязаны з Беларускай Народнай Рэспублікай. Ну, зразумела, што тады яго яшчэ не было, але прынамсі, што было ў гэтым будынку? Ці мела нейкае дачыненне да тых падзеяў? Па-першае, гэта была жылая забудова, і тут у 1918-19 год універсам цэнтральны, зараз то культавае месца, а насамрэч там знаходзіўся беларускі рэстаран «Стэлла» або «Стэлля», як тады пісалі. І такі цікавы момант, што мусіць гэта быў першы анансаваны беларускі рэстаран у Менску, выключна беларускі. Беларускі, што там? Ну, такая назва, беларускі рэстаран «Стэлла». Бо мусіла быць нейкае меню, ну, я думаю, па-беларуску, нейкія беларускія стравы, але вось такая вось пэўная такая праблемка ёсць, што атрымліваецца, што не было знойдзена вот канкрэтна якое меню было ў гэтым беларускім рэстаране, каб ну, адчуць, у чым там быў нацыянальны каларыт. Но тым не менш, менавіта па гэтай вуліцы, там, калі пойдзеце ў цэнтральны, то ведаеце, што калісьці гэта быў беларускі рэстаран «Стэлла». Магчыма, пасля можна змясціць вот так цэнтральны, а унізе «Стэлла». Ну, як бы напамін пра... Ну, пасля, калі-нибудь у перспектыве. Вот вельмі цікава, тому що сьогодні нам Владимир Орлов пропонував вулицю Володарського назвати вулицею 25 Сакавіка. Тому ми вже можемо от збирати прапановы по назвах. Центральний, ён же «Стэлла». Ну добре, а ви з гэтага боку, де от так само безліч розних ресторанів? Ну, тут зараз так, рэстараны насупраць, а насамрэч вось у афішы, якая была гэтага рэстарана «Стэлла», пазначана, што рэстаран, калі хто блукае і не ведае, дзе там канкрэтны адрес, ён знаходіцца насупраць кірхі. І тут была лютэранская кірха, ну, як бы касцёл, царква лютэранская. Дарэчы, пабудавана яшчэ была у 1846 годзе той будынак, вельмі прыгожы. Мусіць, што вот бачыць гледачы на экране гэты, як выглядала гэтая кірха. Ну, на жаль, пасля гісторыі яе, што за савецкім часам у 30-х годах уже пры бальшавіках яе перарабілі на кінотэатр дзіцячы. Но так, вот, ну, фактычна у кірхі толькі пераробленай. Ну і пасля яго ўжо ў вайну вот, быў знесена. Ну, але лютэранская кірха была насупраць. Ну і зараз мы падыходзім да такога важнага перакрыжавання. Сёння гэта можа быць не самае-самае істотнае перакрыжаванне, хаця тут немало коркаў бывае. Так, гэта праспект Незалежнасці, вуліца і вуліца Леніна. Назва. Як, дарэчы, тады вось той час, як яны называліся? Тады называлася, па-першае, вуліца Захар'еўская або Захараўская, тады вот у документах беларускіх. У 1919 годзе это была вуліца Адама Міцкевіча. Это все сучасны праспект пра гэтую вуліцу. А гэтая вуліца, на якую мы выходзім сёння, Леніна, яна называлася Губернатарская, а пасля называлася Францішканская. Там был калісьці францішканскі кляштар. Ну і для нас тут пэўны важны адрес. Справа ў тым, што па гэтай вуліцы знаходзілася вялікая вуліца Губернатарская, прыгожая вельмі вуліца, прыгожыя засталіся фотаздымкі з таго часу. І для нас цікавіць дом нумар 14, вось фактычна Нацбанк. Фактычна вось ён. Вот фактычна Нацбанк, толькі не на праспект выходзіць, а побач. І справа ў тым, што тут была тыпаграфія, друкарня Якова Грынбланта. Гэта быў выдавец, фактычна, які працаваў на карысць на БНР. Ён выдаваў устаўныя граматы, ён выдаваў беларускія часопісы, там газета «Рунь», да прыкладу. Ён друкаваў розныя абвесткі, там курсы беларускіх, там беларускай мовы. Это все выходзіла ў ягонай друкарні. Яна месцілася вось сапраўды вось па гэтай вуліцы тагачаснай Губернатарскай. Дарэчы, тут было безліч тыпаграфій. Там можна лічыць такая друкарская вуліца там. І адна самая важная, канешне, вось Грынбланта. Але Грынбланд сустрэўся з такой пэўнай праблемай. Беларускі друк пачаўся, істотны, моцны, але не хапае, фактычна не хапае такіх матрыц. Каб друкаваць беларускія газеты, трэба беларускія літары. Але матрыц гэтых не хапае. Што рабіць? Асабліва не хапае літары унескладовыя, Ё, Ц, З. А таксама не было разлічана ранейшай газеты на такую колькасць літараў А. І тады фактычна няма такой магчымасці. Прыйшлося ехаць в Петроград.
это еще там была магчымасць паехаць і просто набываць гэтыя вось матрыцы, каб рабіць гэтыя беларускія газеты, вось, ну, каб быў беларускае слова. Таксама сустрэўся з пытаннем, што вот недахоп быў, так, вось гэтых літар, і калі некаторыя граматы беларускія аб'явы ён набіраў, то пачынаў маленькімі літарамі, яны завяршаліся, пасля заглавнымі працягваў вялікімі, ну, карацей кажучы, пасля ўжо самымі вялікімі, ну, каб не выкручваўся з гэтай сітуацыі. А дзе гэтыя беларускія літары, то есть дзе ты сказаў дзе, але чаму яны там былі ў Петраградзе? Ну, я так разумею, што як сталіца на той час было магчымасць там ці вытворчасці замовіць, ну, просто было зручна. І вядома, што яго накіравалі ў камандзіроўку, ён там з сынам паехаў, ну, гэтыя літары там прывозіў. Ну і таксама цікавы момант тое, што літаральна насупраць гэтай друкарні, вось па іншы бок сучаснай вуліцы Леніна знаходзіцца ўжо сучасная архітэктура, там нумар 9 дом, нумар 11, а вось паміж імі, там арачка такая, калісьці знаходзілася беларуская гімназія таксама была ў Мінску, але там, дзе вуліца Богдановича зараз. А тут знаходзілася мужчынская гімназія, і ў гэтай гімназіі фактычна працавалі, вучыліся браты Луцкевічы, Іван Луцкевіч, Антон Луцкевіч. Яны вучыліся тутака, і, дарэчы, у перспектыве некепскае месца, каб паставіць помнік гэтым дзеячам тут, тым больш некалькі тут такіх скульптур ёсць, але не Луцкевічам, канешне. Сюды ў гімназію прыходзіў Карусь Каганец, вядомы пісьменнік астравіцкі, які сваяк Гійома Апалінэра. І вядома, што вось Карусь Каганец і браты Луцкевіча это быў фактычна першы гурток суполка беларуская. І вот тут така гуртавалася беларуская справа. Таму вот таксама важны адрес. Ну і мы, канешне, не пойдзем да плошчы Свабоды, гэта далёка, ну як недалёка, але там зараз будынак, які нас цікавіць, ён знаходіцца ў рыштаванні. Але менавіта там, я ведаю, было месца, якое можна было б назваць сучасным бангалорам. Ну, правильно? То есть место, где можно было прийти, митинговать. 102 годы назад, где было магчыма митинговать. Сапраўды на площади Свободы. Это одно з месцаў. Дарэчы, таму і Янка Купала у творы тутэйшай называе гэтую плошчу не просто площа Свободы ці высокі рынок, ці саборная, называе Мінская брахалка. Таму што кожны дзень там можна было застаць нейкага чалавека, які вот нешта брахаў, нешта вось спіч нейкі рабіў. На самой плошчы. На самой плошчы. І збіралася велізарная колькасць людзей. Это было... І все, дарэчы, людзі, якія прыходзілі туды, скажем так, розныя акупацыі, які мінялі адна другую, там бальшавіцкая, нямецкая ці польская, і усе, ну, асабліва моладзь залазіла на дрэвы, на дахі дамоў бліжэйшых. І вот ёсць здымкі, якія просто паказваюць, што ідзе нейкае там дзеянне на гэтай плошчы, вот эта мінская брахалка працуе, а людзі на дрэвах, на дамах вісяць, глядзяць, сидзяць, і вось гэтыя дзеянні. А вось гэты дом губернатара, які там знаходзіцца, што там было? Это яшчэ адзін вельмі істотны адрес БНР. Тады яшчэ БНР не было арганізавана, але першая уставная грамата, тому што мы сёння то азначаем пэўныя угодкі трэці, але першая уставная грамата, дзе беларуская ўлада у беларускіх руках мусіць быць, калі немцы падыходзілі 21 лютага, яна прымалася менавіта ў доме, па губернатарскім доме, менавіта там. І вельмі шкодна, што, скажем так, гэты дом сёння пазіцыянуюць, што там бывалі імператары расійскія, гетман Мазепа, маршал Наполеона Даву, хто хочаш, але не кажуць пра тое экскурсаводы нашы, што гэта дом Великай Беларускай Рады. І засталіся цікавыя ўспаміны пра тое, што калісьці там вырашалася пытанне беларускага войску, ці будзе яно ці не, у 17 годзе. І засталіся ўспаміны Язэпа Варонкі, які так прыгожа піша пра тое, што галасавалі, ці будзе войска ці не, ці прымаць такое рашэнне выхадам у дзверы. То бок правыя дзверы гэта за беларускае войска, левыя дзверы супраць. Дарэчы, зручная форма галасавання, калі вот не па руках, то вот як бы хто куды выйдзе. Ну і тады это было велізарнае ўражанне, эмоцыі ў людзей, таму што сапраўды прагаласавала большасць нагамі за беларускае войска, каб яно было. Вот, таму так, это все звязано з гэтым губернатарскім домам Беларускай Рады.
Ну и Куды мы цяпер ідзем? мы пакуль што рушым весь час по проспекту и проходим, у нас тут ГУМ минаем, разные крамки проходим. И важно сказать, что есть успаміны тагачаснага жыцця, вот як працавалі кінотэатры вот, або крамы. Все было у дастатку, то бок Мінск не галадал, в горадзе, дзе было ну, дастаткова куды пайсці. І вось ёсць успаміны обер-лейтенанта Гофмана нямецкага, які ў 1918 годзе приехал ну, з войскам нямецкім вось, у Мінск. І вось што ён кажа. Вось жаданы Мінск. Конка, дрожкі ў вялікай колькасці, прыгожы чыгуначны вакзал, вялікія крамы і ўрадавыя будынкі. Словам, вялікі горад. Ну і цікавыя ўспаміны. Вот, як у нас зараз такі пэўная фішка, чысціня, каб все было чыста. Вось, ён здзівіўся прыбіральшчыкам, які працуюць у Мінску на той час. Такога ну, ён даўно не бачыў, мусіць, пакуль ён ехаў, ваяваў. А пасля такая цытата. Вуліцы чистенькие, и насельніцтва сустрэла нас ветліва. Жыхары добра апрануты, дамы па апошняй модзе, высокія абцасы, добра сидзіць футра, вытанчаныя прычоскі і капелюшы. І мужчыны яшчэ ў адпаведных астраханскіх шапках і бекешах. Хаця многія ходзяць яшчэ ў адпаведных формах афіцэраў старых пагонах царскага рэжыму. Ёсць яшчэ цікавыя ўспаміны пра тое, што можна было, ну, скажем так, дзе можна было пабавіць час у Мінску тагачасным. Успаміны пра гатэль Европы. Это таксама ён застаўся на плошчы Свабоды, але асабліва рэкамендуюць гасцініцу Европу. Побач з французскай руская кухня, сніданак найвыдатны, як французскае чырвонае віно, якое засталося ад бальшавікоў у невялікай колькасці бутэлек. Кошты адпаведныя. Ну і фактычна цікава, ён прыгадвае, што працавалі кінотэатры ў 18 годзе. Прычым у яго такая цікавая цытата, што як і кавярні, так і гатэлі бітком набітыя публікай. То бок каранціна, хаця хваробы хадзілі, тады не было, бітком набітай публікай. У кіно паказваюць слабыя італьянскія, французскія стужкі, і тэатры, мяркуючы па багаце ілюстраваных аб'яўлений, нашмат лепш. Ну, як бы вот такое пэўнае жыццё. Жыццё віравала і было на даволі высокім узроўні. Так, і от мы мінулі акурат вот зараз прайшлі перасечэнне з Леніна губернатарскай былой. І гэта все прыгадваюць 100 год назад, што гэта быў цэнтр увогуле горада. То бок там віравала жыццё цалкам. Это былі самыя ажыўленыя людзі, самыя ажыўленыя вуліцы. І таму невыпадкова Янка Купала сваіх герояў п'есы тутэйшыя, яны часта сустракаюцца або на губернатарскай, або на Захар'евскай. І вось этот заходні ўсходні вучоны пастаянна вось знаходзіць, каго ім патрэбна на гэтым перасечэнні. Ага. Павел, я вот хотела еще спытать, гляди, 18-19 год, 1800, Так. 1918-1919, гэта гады, калі в Еўропе лютуе іспанскі грып. Якім чынам ён закранаў Беларусь? Просто вот у сувязі з цяперашнімі падзеямі. По такой тэме хвароб, як яно там закранула Беларусь, я ведаю, што ў гэты час быў тыф у Беларусі. Я ведаю, вот, дарэчы, вось адна з наступных гісторый, пра якую мы будзем зараз расказваць, і адрес, які будзем глядзець, гэта звязана фактычна Алесь Гарун, Алесь Прушынскі, такая вядомая асоба, выяву якога вы, напэўна, можаце зараз пабачыць, прычым выява ў вайсковай форме, такі прыгожае беларускае войска. І вот, на жаль, ён і стаўся ахвярай хваробаў, бо ён быў хворы на сухоты. Хвароба на той час не толькі Богданович Пакутваў памёр, але яшчэ сотні іншых вядомых людзей. І вось Алесь Гарун тыфам ён пэўны час перахварэў. Мы тут вот зараз скажем про гэты адрес. І урэшце рэшт дизентерия або кровянка. Вот, карацей кажучы, человек прожил 30, это на одного человека. Так. Вось дизентерия, до прикладу, 20-й год, это была істотная проблема для Заходней Беларуси, Волковыск. Там была такая, ну, великая проблема, хвороба. Мы с вами находимся тут, на пересечении каля Дзяржынскага. Так, але это не наш герой, наш антигерой. А что нас тут цікавіць? Нас цікавіць тут насамрэч тое, што на пересечении зараз гэта Камсомольская и Проспект Незалежности, а на той час это была Багадельная и Захар'евская, знаходзіўся гатэль Гарні. І вось сёння будынак Васількі,
Вот будынак насупраць КДБ. Але пачакай, я ведаю, што гатэль Гарні ёсць трошку вось там. Зараз яго зрабілі ў новым месцы ўжо ў наш час на вуліцы Інтэрнацыянальнай. А насамрэч 100 год таму ёсць выявы Менска, як Менск выглядаў 100 год таму, вельмі прыгожая гэта была вуліца. І ёсць выявы гэтага гатэля Гарні. Ён знаходзіўся менавіта на гэтым месцы. А якія яго адносіны да БНР? Ягоныя адносіны наступныя. Справа ў тым, што тут размяшчалася беларуская вайсковая камісія. І фактычна сюды можна было ў 1919 годзе, у пачатак 19 год, запісацца ў беларускае войска. І таму і сюды ішлі запісвацца. І тады можна было сустрэць у гэтым будынку Алеся Гаруна. Ён фактычна кіраваў гэтай беларускай вайсковай камісіяй і, скажем так, паклаў сваё жыццё на гэтую справу. Пра хваробы ягоны я ўжо казаў. І фактычна гэты будынак таму для нас істотны і важны. Цікавы такі момант, дарэчы, што тут была, в гэтым месцы была вельмі вядомая рэстарацыя Гранд Кафе Селект. Яна славілася рознымі стравамі. І вось, да прыкладу, прачытаю, што маглі есці, чым частавацца, не канкрэтна ў 18 годзе, але ў блізкі да гэтага года час. Чым славілася гэтая рэстарацыя? Тут частавалі, у меню былі спагетці з таматамі, грыбны суп, тутці-фруці, французскі кампот, крем-брюле, іншыя марожаны, салаты з замараў, майонез з асетрыны і іншыя делікатэсы. Нічога сабе. Так, ось гэта Гранд Кафе Селект. Я думаю, што Алесь Гарун таксама мог часам падсілкавацца тут. І, правда, з 1919 года, калі савецкая ўлада прыйшла, то это была ўжо не Гранд Кафе Селект, а это была ўжо сталоўка нумар 5. Я думаю, што асетры, напэўна, кудысьці зніклі паступова. Карацей, тут быў гатэль, і ў ім гатэль. Беларуская вайсковая камісія. Так. Куды далей ідзем? Што было вось на месцы будынка КДБ? Вельмі істотны момант. Справа ў тым, што менавіта, калі мы глядзім на фасад КДБ, то злева ад фасаду галоўнага там знаходзіўся НКУС. Знаходзіўся ўжо, маю на ўвазе, у 1930-20-х годах. Ёсць, дарэчы, выява, як выглядала гэты НКУС, НКВД, таму што ніхто так моцна не ўяўляе, што гэта быў за будынак. Гэта такі быў канструктывізм і змрочны будынак насамрэч. І там унізе знаходзілася турма. У нейкім сэнсе гэта таксама адрес БНР, таму што людзі, якія стваралі рэспубліку, пасля, праз десятых гадоў, амаль усе патрапілі, толькі хто за мяжой быў, хто змог уратавацца, хаця многія спецыяльна, скажем так, упрошвалі вярнуцца, і многія, на жаль, вярнуліся і былі таксама ў застенках. І таму гэта была турма ўнізе гэтага будынка. І таксама ёсць выява і зараз дзеючая турма амерыканка, якая знаходзіцца ва ўнутраным дворыку КДБ. Гэты будынак узнік дзесьці ў канцы 1920-х гадоў. Таксама сидзелі нашы беларускія героі там. Ёсць успаміны, што гэты будынак беларусы тады называлі павуціннем, бо яна круглая, як амерыканскія турмы, і чалавека ў цэнтры, які назіраў за ўсімі, называлі павук. З яго немагчыма было? Так, цяжка было выбрацца, але тым не менш гэта яшчэ адзін адрес такой, як кузня беларускага духу загартоўвалася, таму што асабліва ў 30-м годзе, калі арыштавалі сотні беларускіх дзеячоў, яны сидзелі ў гэтых турмах, то ёсць успаміны Паўліны Мядзёлкі, якая прыгадвае, што пастаянна ў гэтым будынку, у гэтых турмах спявалі песні беларускія, слуцкія ткачыхі, пагоню. Тых, хто там сидзеў. Тых, хто там сидзеў. І фактычна ніхто, ніякая ахова нічога не магла зрабіць. Яна нават ахова слухала гэтай песні. І толькі калі нейкае высокае начальство зверху спускалася ўніз, там праверыць, то на нейкі час песні суцішваліся, а пасля зноўку распачыналіся. І таму яны вельмі моцна дапамагалі іншым вязням. Вера ў беларускую справу. Таму такія ўспаміны ёсць. І мы куды далей мы рухаемся? Мы ідзем да найгалоўнага адреса. Гэта ўсё ж будынак па вуліцы Серпухаўскай былой, сёння Валадарскага. І мы ідзем да таго месца, дзе абвяшчалі незалежнасць.
незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і каб яшчэ так Я уже тебе казала, что Владимир Орлов прапановывае назвать эту вуліцу вуліцай 25 сакавіка. Як тебе такая слушная прапанова, слушная, мне здаецца, цалкам. Тут і пераемнасць можа быць, таму што непадалёку ад сённяшняга паштампа калісьці падчас паўстання Каліноўскага быў пакараны смерцю адзін з першых ахвяраў Цюндзявіцкі. Мусіць быць яму помнік тут на рагу дзесьці стаяць. Вось Міхал, калі не памыляюся, Цюндзявіцкі, вось быў пакараны смерцю. Это было ледзь не першае пакаранне за паўстанне, хаця ён там быў нават не столькі удзельнік, колькі там мужыцкую праўду чытаў у карчме. І 25 сакавіка пераемнасць, як і Купала пісаў раней, косы шаблямі былі, ваяваць з імі ішлі, пра касінераў. Ну і каб яшчэ так упрыгожыць немножко ўспамінамі, вось мы такую тэму тут асетрыны взяли немножко, чым частаваліся, то этот нямецкі лейтенант, Першая сусветная вайна, які прыехаў, піша такія ўспаміны. Вялікія і чыстыя крамы, кавярні, гатэлі і кіно ажыўляюць вулічнае жыццё. І чаго толькі не выстаўлена ў вітрынах. Мыла рознага відаў, ікра, кава, гарбата, сукно, усё, чаго душа можа пажадаць. Хоць кошты вышэй, чым у Берліне. Вот пісаў немец у 18 годзе, нейкая актуальнасць зберагаецца і зараз. Ну і, дарэчы, у той час многіх здзіўляла, што пастаянна яшчэ начная электрыфікацыя ёсць, ну, да пэўнай гадзіны. У Менску, так. У іншых краінах, у тым же Берліне. Ну, прынамсі, з Берлінам цяжка параўноўваць. Вот я ведаю, што Сергей Эйзенштейн, які прыехаў, вядомы рэжысёр, у 20-м годзе, ён здзіўляўся, што Менск просто, па-першае, зноку у крамах яшчэ дастаткова ўсяго ёсць, а па-другое, казаў, што вось гэта электрычнасць вельмі часта і пастаянна. Вот яго это здзіўляла. Карацей, мы былі вельмі крутым еўрапейскім горадам. В прынцыпе, даволі некепская сітуацыя па пісаннях. Яна ёсць. Мы праходзім непадалёку, скажем... Цяпер перасякаем, якраз пераходзім на зялёнае святло, праспект Незалежнасці і рухаемся да такога, в прынцыпе, самага культавага месца, звязанага з гісторыяй БНР. І я ведаю, што кожны год там увечары 25 сакавіка збіраюцца такія прыхільнікі дэмакрыжы. Заўжды заняты кавярня, заўжды на спецабслугоўванні. Вельмі часта. Я ведаю, ці сёлета яны будуць гэта рабіць з улікам эпідэміялагічнай абстаноўкі, але тым не менш. Ты, дарэчы, часта ходзіш у гэтай кавярні? Ну, падчас чебуречная, канешне, пару чебурекаў я, безумоўна, замаўляў. Ось. І это чебуречная, а ёсць яшчэ кавярня побач, там в суседнім доме, дзе ёсць шыльда БНР. Ну так, мы да яе трошки пазней. Так. Ну, карацей, раскажы нам про Мы з вами знаходзімся такі цікавы момант. Вот такая цікавая справа учынілася ў пасляваенны час, пасля Другой сусветнай вайны. Немножко памянялі месца праспекта. Раней, вось, дзе вот мы з вами зараз стаім, фактычна тут праходзіла галоўная вуліца. Вось тут праходзіла гэта Захар'еўская. Вот літаральна тут, на гэтым месцы. І таму пасля яго немножко перанеслі ў той бок. І мы... Праспект не там быў, а трошки... Так, раней быў вот літаральна тут. І таму два дамы, якія выходзілі на гэты праспект, вось гэты прыгожы домик з дэкорам такім, аконны і пілястры вельмі прыгожыя, з балкончыкі такія вытанчаны. Это гістарычнае і гэта стары будынак. І ён звязаны, это таксама адзін з адрасоў БНР. Фактычна тут знаходзілася менскае беларускае прадстаўніцтва. Адна з фракцый. Роман Скірмут тут пэўны час жыў. Адзін з такіх галоўных дзеячаў і БНР. І вось гэты будынак, які нас цікавіць, былы калісьці па зіме селянскі банк, таму што БНР размясцілася, вот народны сакратарыят размясцілася вось тут, у гэтым будынку. Тут прымалася рашэнне аб незалежнасці. Это таксама будынак з таго мінулага праспекта, мінулай Захар'еўскай вуліцы. Хаця, ведаеце, такі момант, мы з вами звычайна кажам, ну, той, што на трэцім паверсе адбывалася вось гэтая нарада, гэтае, ну, вот это галасаванне. І пасля, вот ёсць успаміны, нават зачытаю, вельмі прыгожыя, як яно было. І так,
І ў гэты ўрачысты момант, калі аднагалосна была прынята рэзалюцыя, была абвешчана вольная незалежная дзяржава, у залю упалі першыя праменні ранняга сонца. Яно адбіла вясеннім ясным светам залю, у якой, як на Вялікдзень, у часе хрыстосавання усе радныя абдымаліся і цалаваліся ад радасці. І ў гэты момант узышло сонца свабоды над нашай шматпакутнай бацькаўшчынай. Мікалай Шыла, удзельнік падзею, кажа... Чаму яны так рана это рабілі? Это Яны- сімвалічна яны- ці все-таки тэхнічна? так Не, адбывалася? атрымалася, што яны пачалі паседжанне яшчэ 24 сакавіка о 5 раніц, о 5 вечара. О 5, 6, вот 5 пачатак был, вот яно пачалося. Вельмі урачыста казалі про тое, што зараз з'ядноўваецца Мінск і Вільня, потому что Мінск і Вільня сталі по один бок фронта. Душа і цела Беларусі, вот такія прыгожыя радкі. Пасля прыгадалі то, што цётка Алаіза Пашкевіч памёрла, вось угадалі, ну, як бы хвіліны такое маўчання, все всталі, прыгадалі цётку Алаізу Пашкевіч. Ну і пасля спрачаліся, вельмі доўга спрачацца. Калі спрачаецца часам беларуская апозіцыя, гэта ну, не новая справа. Тут спрачаліся яшчэ больш сур'ёзна. Фракцыі выходзілі просто, ну, как некаторыя казалі, што мы не будем галасаваць, некаторыя просто выходзілі. Дэмаршы рабілі, але ў рэшце рэшту так доўгенька і толькі в 6 гадзінаў, 6 прыкладна гадзіну яны прагаласавалі за незалежнасць. Дарэчы, шмат у чым гэтую справу прабілі, ну, падштурхнулі Іван Антон Луцкевіча, вельмі важныя асобы. Яны з Вільні, прычым у там такіх неспрыяльных умовах, неатаплівым цягніку ехалі, а Іван Луцкевіч хварэў на сухоты. І вось яны падштурхнулі гэтую справу незалежнасці, і яна атрымалася. І ў рэшце рэшт о 6 гадзіне прагаласавалі за незалежнасць, тому што БНР было яшчэ ад 9 сакавіка, але не было ясна незалежная або аўтаномія з Расіі, які статус. Ось, а тут так прагаласавалі ўжо пра незалежнасць. І, дарэчы, такі істотны момант. Амаль што ўсе гэтыя падзеі, і Купалаўскі тэатр сённяшні, і вот этот дом пагубернатарскі, да, вось, дзе Великая Беларуская рада, і тут падзеі адбываліся, скажем так, дзе ў кастрычніку, дзе ў сакавіку раннім, але паўсюдна вот, настолькі была эйфарія, што ва ўсіх гэтых трох месцах ёсць параўнанне з такой найбольш урачыстым нейкім момантам. А які мог быць найбольш урачысты момант, які ведалі людзі? Гэта царкоўная служба. І таму у Купалаўскім тэатры казалі, што это правіцца беларуская літургія, а тут нейкі крывашень мяняе, што ён можа памяняць, калі такая ну, справа беларуская літургія. Вось. А тут хрыстосавались, цалавались, казалі Христос уваскрос, і гэта ну, у сакавіку. І ў кастрычніку то самае, дзе на плошчы Свабоды. Вот такая, ну, пэўная вялікая радасць была. Як я разумею, ўсё ж сонца патрапляць мусіла не ў гэты канкрэтна трэці паверх, ну, я маю на увазе з іншага боку, таму што будынак выходзіў на праспект. І, ну, я так падазраю, што не канкрэтна з гэтых вокон пасля выходзілі як бы тых, хто прымаў удзел, хаця, ну, пэўна, што магчыма былі звязаны гэтай пакоі, ну, але трэці паверх некалькі пакояў. А пасля ну, народны сакратарыят ажно увесь трэці паверх зняў гэтай памяшканні. І вось на ўсім трэцім паверсе. А 6 яны прагаласавалі, пасля выспаліся некалькі гадзінаў, а пасля пачалі правіць там, ну, уже до конца гэты дакумент. Павел, ось такое пытанне у мяне ўзнікла. У незалежнай Беларусі, калі трэба будзе пэўным чынам аздобіць гэты будынак, вось, як ты лічыш, вось тое, што тут зараз чабурэчная, якая ўжо стала таксама часткай вось гэтай усёй гісторыі пра БНР, трэба яе прыбіраць і тут рабіць нейкі музей БНР ці вот нешта, ці ўжо яна хай застаецца? Вот, ну, я бы думаю, что... чабурэкі, ну што не, это? Я думаю, што, па-першае, не абавязкова, каб тут была кавярня чабурэчная на ўсе часы, просто няхай будзе музей ці яшчэ штосьці, але ў памяць пра гэту чабурэчню, якая была, не кепская думка гатаваць, калі там ёсць магчымасць дзесьці будзе гатаваць, рабіць нейкі чабурэк як страву там а-ля 2000-х гадоў, да, чабурэк незалежнасці, тады калі падыходзіш, нема шыльды, яшчэ не павесілі, ты ад горя этот чабурэк замяў. Вот нехай гэта, ну, як бы, але дакладна, што мусіць быць амерыканка зроблена музеем. Гэта была турма амерыканка, гэта яшчэ была ідэя Ларысы Геніуш, якая была сакратаркай БНР, зведала амерыканку, зведала гэтыя турмы НКУС, і яна казала пра то, што там мусіць быць музей. А тут мусіць быць на трэцім паверсе, пэўна, што памяшканне, пэўна, што музей абвяшчэння незалежнасці. Я думаю, адназначна. Што, я прапаную пашукаць шыльду. Давайте пашукаем. Якая была зроблена да стагоддзя БНР.
і, на жаль, так і не была павешаная Ну, у публічным так. месцы, хаця нібыта была узгодненая, нібыта і так. Лявон Вольскі браўся там граць канцэрт на яе адкрыцці, але тым не менш дзесьці гэта ўсё затармазілася. Яшчэ мясціну беларускіх з БНР адрасоў можна дадаваць яшчэ шмат. Пішчалаўскі замак, там сидзеў міністр унутраных спраў і сельскай гаспадаркі, там аж грыб. Там далей, так? Пішчалаўскі замак. Койданаўская вуліца, якая сённяшняя рэвалюцыйная, это была біржа под открытым небом, дзе за часамі БНР і за польскай акупацыі можна было памяняць усе, ну, скажем так, памяняць усе остмаркі, думкі, керенкі, все нямецкія рублі, іх тады казалі. Ну, заходим у кавярню. Давайте попросимся. Царина. День добрый. Добрый день. Радуя свобода. Можно мы шильду поздымем? Побачу. Покажите шильду. Ну, сюда. У вас сегодня, напевно, шмат хто приходить сюда, не? Вось, гэта, як, ну, раскажы яе гісторыю каротка. Фактычна, Гэта новая шыльда, яна была зробленая вось 2 гады таму Я назад. вот не ўпэўнены, што менавіта гэта новае. Я чуў, што нібыта старую сюды павесілі. Гэта трэба спраўдзіць, ну, каб дакладна, каб не памыліцца. Але, ну, фактычна мы бачым шыльду, якая мусіць вісець на будынку побач, і яна ўжо падабралася вплотную да той сцяны запаветнай. Шыльда, якая у свой час прыйшла у такой пэўны кепскі стан і была зроблена вось копія з пагоні. Дарэчы, ўрад БНР тады галасавалі, ну, і прымалі рашэнне, што будзе гербам. І ўзялі печатку часоў Міндоўга, і гэта была акурат пагоня. Это абазначана ў дакументах, взяли печатку часоў Міндоўга, і вось таму мы і зараз маем, ну, як бы пагоню. Цікава тое, што мы бачым урад БНР, вот літаральна побач, фотаздымак. Думаю, гледачы могуць пабачыць нават фотаздымак таксама. Людзі, якія ўзялі на сябе адказнасць лёс гэтай рэспублікі. І трэба сказаць, што сярэдні ўзрост гэтых людзей, так вот, калі падлічыць, ён быў не вельмі вялікі, это было 29 год. Сярэдні ўзрост гэтага першага ўраду Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і таксама тут ёсць выявы некаторыя тут тэатра, сінагогі харальнай. Ну, в принципе, некоторые месца, по якіх мы сёння і прайшлі. Ну што, Павел, дзякуй табе вялікі за экскурсію, сапраўды было цікава. Я нагадаю, што Павел праводзіць такія экскурсіі не толькі на 25 сакавіка, не толькі. І можна звяртацца да яго ў Facebook па такія экскурсіі. З вами была я, Катя Марковская, вядучая YouTube-шоу «Морква». Маімі гасцямі былі вось Павел Каралёў, экскурсавод і краязнаўца. Да гэтага мы сустракаліся з пісьменнікам і гісторыкам Уладзімірам Арловым, які расказаў нам таксама шмат цікавага са свайго досведу святкавання 25 сакавіка. За камерай быў Андрэй Арабчык. Мы віншуем вас усіх з 25 сакавіка. Не заклікаем, напэўна, у гэтым годзе выходзіць на масавыя мерапрыемствы з улікам эпідэміялагічнай сітуацыі, але тым не менш, бел-чырвоны-белы сцяг у нашым сэрцы, у нашых дамах, у нашых машынах, як я ўжо казала раней. Са святам усім, жыве Беларусь. І яшчэ зараз у нас ужо ў канцы нашага стрыму зварот прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы. Дарагія суродзічы Беларусі, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі віншую кожнага з вас у Беларусі і дзе бы вы не знаходзіліся ў свеце з нашым вялікім нацыянальным святам. Незалежнасць абвесцілі продкі ўсіх нас перад тым, як акупанты пачалі дэнацыяналізаваць наш народ. У 2019 годзе мы ўсе перажылі вялікае шчасце, бачачы мора бел-чырвоных белых сцягоў на вуліцах Вільні падчас пахавання Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў змагароў. Усім вам, хто спрычыніўся да гэтага слаўнага дня, хочу сёння яшчэ раз падзякаваць з глыбіні душы. Ганарылася я вамі, як ніколі. Тады пераканалася, што мы пераможам. На жаль, пасля радасці прыйшлося перажыць вялікую трывогу,
калі Пуцін намагаўся захапіць наш край. Дай Божа, каб гэта ўсё толькі было страшным кашмарам, якімі мусілі перажыць, каб усведаміць сабе вартасць для кожнага з нас незалежнасці нашай дзяржавы. Пакуль што бальшыня з нас супакоілася. Усё ж цяжка верыць, што чалавек, якога народ называе сваім прэзідэнтам, зможа стацца ягоным найбольшым здраднікам. Хочацца думаць, што людзі нашыя, а менавіта нашая моладзь, адчула, што незалежнасць вартая таго, каб мы яе баранілі ўсе, кожны як можа, шчыльнымі радамі. Памятайце, што нас будуць паважаць у свеце і з намі лічыцца толькі калі нашая дзяржава зойме пачэснае месца у сям'і вольных народаў свету. Дык трымайцеся, мае дарагія суродзічы. Жыве Беларусь! Дарагія суродзічы Беларусь! Для чого ти звук переслів? Куди?